Дывізія вядзе сваю гісторыю ад 17 лістапада 1942 года. Стралкі дывізіі удзельнічалі ў вызваленні тэрыторый 15 абласцей Савецкага Саюза, 2000 населеных пунктаў. Прайшлі з баямі звыш 11 тысяч кіламетраў. У 1946 годзе дывізія была перадыслацыравана ў Брэст, а ў 1957 перафарміравана ў 50-ю гвардейскую мотострелковую дивизию. С северным городком вообще, с дивизией, в частности, меня связывает только одно. Здесь я молодым лейтенантом начинал свою офицерскую службу 64 года тому назад. Служба эта непростая. Такова наша офицерская судьба нелегкая, она почетная, она требует внимания, она требует отдавать себя всего службе. Ветеранов очень много занимают активную жизненную позицию. Вот. Ведут активный образ жизни. 17 ноября была сформирована наша дивизия. Это день рождения ее. Поэтому мы и отмечаем 77-ю годовщину образования. У 1992 годзе 50-я гвардзейская мотастралковая дывізія была ператворана ў 50-ю гвардзейскую асобную механізаваную брыгаду Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь і дыслацыравалася ў паўночным гарадку да 2006 года. Сёлета тут была ўсталявана памятная дошка аб подзвігу дывізіі. Нам хочется почтить память этой дивизии, почтить тех людей, которые мужественно сражались за нашу Родину. И рад встретить вот однополчанов, знаете. Сегодня поднялся, думаю, глянул, погода такая не очень-то. А потом подумал, а там же однополчане придут. Посмотрим, встретимся, поздороваемся, поговорим. И так вот и рад, что встретился. Падчас святочнага мерапрыемства тыя ветэраны, што не мелі магчымасці атрымаць узнагароду раней, былі ўзнагароджаны медалём «75 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў». Вераніка Якавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».